Добрый вечер, друзья. Это «Горячий комментарий». С вами я, Екатерина Иерусалимская. Поддержите, пожалуйста, нашу работу лайком. Это помогает нам показываться большему числу зрителей. Поддержать нас можно также с помощью QR-кода, который вы видите сейчас на своих экранах. Напоминаю про чат эфира, где можно задать вопросы нашим гостям. Я по возможности все отслеживаю и зачитываю. Ну и самое время перейти к обсуждению темы. Ночной взрыв на юге Литвы заставил говорить о безопасности воздушного пространства НАТО. В Оренском районе, примерно в 20 километрах от границы с Беларусью, упал беспилотник. По данным литовских властей, на месте нашли обломки и двигатель внутреннего сгорания, которые используют некоторые дроны. Местные жители рассказали, что сначала услышали характерное жужжание, а через несколько секунд прогремел мощный взрыв. От удара задрожали окна, а радары армии и пограничной службы полет аппарата не зафиксировали. Военные объясняют это тем, что в этом районе нет средств наблюдения, способных контролировать небо на малых высотах. Позже премьер-министр Литвы Инга Ругинени заявила, что беспилотник, вероятно, был украинским и мог отклониться от курса во время атаки на объекты в Калининградской области. Но тогда возникает вопрос, насколько надежно сегодня защищено воздушное пространство стран Альянса. И как получилось, что аппарат смог пролететь и упасть, оставаясь незамеченным? Об этом поговорим с нашим гостем. У нас на связи Дмитрий Мицкевич, военный аналитик и журналист телеканала Белсат. Дмитрий, здравствуйте. Добрый вечер. Ну и все же, насколько возможна такая парадоксальная ситуация, при которой в стране НАТО отсутствуют средства наблюдения, способные контролировать небо на малых высотах? Получается, что целые участки воздушного пространства Литвы остаются без контроля? Слухайте, я тут зараз мушу, напэўна, не ведаю, такі сакрэт адкрыць, але ва ўсіх краінах свету так адбываецца. Таму што немагчыма проста кантраляваць всю паветраную прастору Украіны, нават такой невялікай па памеры, як Літва, 24/7 менавіта на гэтых малых высотах. Бо гэта проста немагчыма. Таму што ёсць радарныя сродкі, якія не ўсё пакрываюць, і зразумела, на супернізкіх вышынях, вось ніжэй за 300 метраў, там узнікаюць пэўныя праблемы. І адпаведна, канешне, могуць такія інцыдэнты здарацца. Зразумела, што калі мы будзем казаць пра нейкія там, умоўна кажучы, да, каб гэта быў там не адзін дрон, а каб іх ужо была там, умоўна кажучы, сотня, то тады зразумела, што можна было б гэта нейкім чынам адсачыць. Але інцыдэнты з адным дроном могуць здарыцца ў абсалютна любой краіне. І гэта як бы тая рэалія, з якой цяпер усе мы мусім жыць, таму што адпаведна часы такія, да, то бок тэхналогіі такія. І тут нельга проста сказаць, што гэта там нешта з забеспячэннем паветранай бяспекі не тое ці яшчэ штосьці. Не, проста на дадзены момант гэтыя краіны, краіны НАТО жывуць паводле законаў мірнага часу. Адпаведна, таксама захады па кантролі над паветранай прасторай прымаюцца, зыходзячы з таго, што краіны знаходзяцца в мірным часе, да, не вядуць нейкую вайну. І гэта уплывае на тое, якім чынам прымаюцца рашэнні, на тое, якім чынам гэтая бяспека забяспечваецца. Пардон за каламбур. Справа ў тым, што калі мы возьмем проста гэты інцыдэнт, да, як асобна ўзяты, гэта абсалютна рэч, которая цяпер здараецца, мы бачым, і ў Беларусі, і зноў жа, Польшчы таксама, там мы бачылі падобныя рэчы. І тут нельга сказаць, што значыць, службы бяспекі, там супрацьпаветраная абарона спрацавалі вельмі кепска і гэтак далей. Таму што, зноў жа, ёсць розныя пратаколы рэакцыі і таксама ёсць пратаколы кантроля паветранай прасторы. І калі няма падставаў
узмацняць вось гэты кантроль за нізкімі вышынямі, то яго узмацняць не будуць, таму што на дадзены момант такой пагрозы ў вялікім маштабе няма, таму што любое ўзмацненне кантроля патрабуе сродкаў, і патрабуе сродкаў не толькі тэхнічных, але і людскіх. А гэта ўсё выдаткі. А выдаткі несуць падаткаплатнікі. І зноў жа, гэта ўсё трэба будзе тлумачыць падаткаплатнікам, што, ну, слухайце, якім чынам можна, умоўна кажучы, там пракантраляваць, ці ўсё будзе бяспечна там цалкам ва ўсёй паветранай прасторы на ўсіх там супернізкіх вышынях. Ну гэта ведаеце, гэта тое ж самае з рубрыкі, калі там от рэжым Лукашэнкі спрабуе гэта рабіць, забараняючы увогуле грамадзянскае выкарыстанне дронаў, напрыклад. Ну вось гэта тая захада, якая, ну, можа даць плён. Гэта вот тое, што рэжым Лукашэнкі робіць. Это вот яны такім чынам спрабуюць абараніцца ад любых такіх небяспечных магчымых сітуацый, да, звязаных з беспілотнымі летальнымі апаратамі на невялікіх вышынях. Ну але зноў жа, в дэмакратычнай краіне так жа не будуць рабіць, таму што ад гэтага ж значна больш шкоды, чым нейкай карысці. Вось. І таму, ну так, такія інцыдэнты могуць здарацца. Ну, все равно, ну, понятно, с Беларусью-то все понятно. А здесь дрон практически чуть ли не попал в жилой дом многоквартирный, прилетел абсолютно незамеченным. Вот уже сейчас сколько времени прошло, до сих пор не дают точного объяснения, чей на самом деле этот дрон. Ну, вот как-то, когда мы... Тем более это все происходило рядом с границей с Беларусью, откуда любят залетать дроны, в том числе на территории Украины. И идет война сейчас, да, и, ну, страшно, и непонятно, что происходит, и насколько вообще можно чувствовать себя в безопасности после такого. Слухайце, гэта пытанне таго, як улады еўрапейскіх краінаў вядуць інфармацыйную палітыку па тлумачэнні таго, што адбываецца зараз у свеце са сваімі грамадзянамі. Тлумачыць ім, што адбываецца, ці не тлумачыць. Таму што, ну, зноў жа, мы вот возьмем нават калі гэты інцыдэнт, ну да, ну ледзь не трапіла ў жылы дом. Ну але, ну вот тэарэтычна, што мусілі зрабіць ваенныя? Што мусілі зрабіць улады? Ну вось я кажу, што адзіным сродкам кантролю паветранай прасторы на вельмі нізкіх вышынях з'яўляецца забарона, напрыклад, беспілотных летальных апаратаў увогуле. Ну вот адным з такіх сродкаў. Альбо увогуле, ну, зноў жа, да, можна паспрабаваць, ну, я не ведаю, там, патрулі выставіць, да, каб людзі проста за гэтым назіралі. Але пытанне, хто за гэта будзе плаціць? Гатовы зараз людзі, ну, так павышаць свае выдаткі на такую абарону? Ну, прытым, ці мае гэта сэнс? Ці не гатовы? Гэта ж таксама, ведаеце, гэта ж пытанне статыстыкі. Таксама, наколькі пэўныя выдаткі аплочваюцца ці не аплочваюцца. Мы можам казаць пра нейкія настроі ці яшчэ пра штосьці, ну але, ну, гэта прагматыка. Зараз такім чынам все разлічваецца. Ці аплочваецца штосьці рабіць, ці не аплочваецца. Ну вот таксама, да, вот возьмем выпадак, напрыклад, з чыгункай, з дыверсіямі на чыгунцы ў Польшчы, які адбыўся летась, да, восенню. Ну, таксама ж, як гэта можна перадухіліць? Ты ж не будзеш фізічна проста кантраляваць всю чыгунку, таму што гэта 1000 кіламетраў. І нават калі расставіць уздоўж ўсёй чыгункі жаўнераў, так гэта ж не хопіць ні жаўнераў, ні паліцэйскіх, ні выдаткаў на тое, каб гэтым людзям плаціць. То бок гэта вот, ну, такія рызыкі, да, яны ёсць. Іх патрэбна прымаць. І тут ужо пытанне таго, як улады будуць працаваць з людзьмі, як яны будуць людзям тлумачыць, што такія рызыкі ёсць, што з імі іх патрэбна разумець, і што ў выпадку нейкіх надзвычайных сітуацый трэба рабіць. Але на дадзены момант, на вялікі жаль, мы бачым, што в краінах Европы не надта, скажем так, на парадку дня гаворка аб тым, што Расійская Федэрацыя можа пачаць буйнамаштабны канфлікт супраць краінаў НАТО. Таму што, ну, гэта будзе лічыцца там алармізмам, запужваннем людзей і гэтак далей. Але мне здаецца, все ж такі лепш людзям тлумачыць і рыхтаваць іх да не самых пазітыўных сцэнароў. І лепш гэтыя сцэнары не адбудуцца, чым калі яны адбудуцца, а людзі будуць непадрыхтаваныя і будзе банальная паніка. Ну, таму што, зноў жа, ніхто не ведае, што можа адбыцца, чаго чакаць і увогуле якім чынам на такія інцыдэнты рэагаваць.
А тут мы зараз кажам толькі пра выпадковы залёт дрона на тэрыторыю краіны. Ну вот да, и напрашивается вопрос, а где вероятность того, что в какой-то момент будет не выпадковый залет дрона и дрона российского. Поэтому, ну, понятно, почему люди боятся. Кстати, на этом фоне сейчас в сети активно распространяется карта якобы возможного наступления России на страны Балтии. Многие пишут, что это опубликовала газета «Бильд». Давно уже было опубликовано, но позже выяснилось, что это такая старая аналитическая схема из другого издания. Но, тем не менее, вот такие карты сейчас набирают популярность, вызывают тревогу. Насколько вообще серьезно стоит сейчас относиться к таким вбросам, потому что видно, что вот на фоне всего происходящего вбросов становится все больше. Слухайте, ну гэта не ўкіды. Давайте пачнем з таго, што кажуць самі расейцы, што яны дэкларуюць. Я просто па родзе сваёй працы мушу гэта ўсё маніторыць, і я ўжо пэўны час займаюся маніторынгам і аналізам унутранай расійскай прапаганды таго, што яны транслююць менавіта для сваіх асноўных прыхільнікаў. Не для там шырокіх мас народа, а тое, што цыркулюе ў іх сярод чыноўнікаў, жаўнераў, настаўнікаў, то бок ўсё гэта ідэалагічна-чыноўніцкай вертыкалі. Дык вось, напрыклад, галоўны расійскі ідэолог Сергей Караганов, які мае ўплыў асабіста на Пуціна, які асабіста з Пуцінам камунікуе, і якога Пуцін, падобна, вельмі высока катыруе і слухае. Дык вось, спадар Караганов асабіста выказвае, адкрыта заяўляе аб тым, што Расія мусіць нанесці Европе стратэгічную паразу, Россия мусить змяніць в Европе палітычныя эліты у краінах Европы. Таксама і мусіць быць, скажем так, Россия мусіць перамагчы, вот як яны гэта называюць, перамагчы в гэтай вайне супраць Европы. В іх разуменні Злучаныя Штаты Европе дапамагаць не будуць. В іх разуменні яны в гэтай вайне ўжо, не то, што яны пачалі, яны в гэтай вайне ўжо перамаглі. Таму што таксама, напрыклад, в часопісе «Міжнароднае жыццё», калі я не памыляюся, гэта ведомственны часопіс расійскага міністэрства замежных справаў, то бок гэта не нейкі прапагандысцкі лісток. Там выходзяць цудоўныя артыкулы, напрыклад, з аналізам таго, што Расія мусіць рабіць пасля перамогі ў вайне супраць Европы. То бок там в планаванні нібыта Злучаныя Штаты адмовіліся ад дапамогі Европе. Яны зноў жа таксама адкрыта гэта падкрэсліваюць, што в расійскім разуменні Злучаныя Штаты в вайне Расіі супраць Европы дапамагаць не будуць. То бок в іх разуменні гэта выглядае так. І вось расійская прапаганда, гэтая расійская ідэалагічная машына, ужо в сваім разуменні дзеліць шкуру незабітага Брюсселя. То бок яны кажуць аб тым, што пасля перамогі ў гэтай вайне яны будуць весці справы і, скажем так, канкураваць з Вашынгтонам і Пекінам за тое, хто будзе новай галоўнай сусветнай сілай. Маўляў, вось такім чынам будзе будавацца, як это яны называюць, там шматпалярны сусветны парадак. Вот гэта іхнае разуменне. Дмитрий, ну а что должно произойти? Пробачьте, коли ласка, разом пошли казать. А что должно произойти, чтобы Соединенные Штаты вдруг отказались от помощи, поддержки стране НАТО, стране Евросоюза, если вдруг произойдет вторжение России? Слухайте, гэта пытанне, напэўна, не да мяне, паколькі я не вялікі спецыяліст ва ўнутранай палітыцы Злучаных Штатаў, але мне здаецца, што ўсё ж такі там, як в любой краіне цывілізаванага свету, паважаюць міжнародныя дамоўленасці, паважаюць свае пэўныя абавязкі, і ўсё ж такі НАТО гэта не проста нейкая паперка. Но вось расейцы якраз такі думаюць, што НАТО гэта паперка, што Злучаныя Штаты адмовяцца ад сваіх абавязальніцтваў па дапамозе іншым краінам НАТО і дазволяць Расіі праводзіць свае гібридныя і наўпростава мілітарныя аперацыі в Европе. Вось іхнае такое разуменне. І гэта разуменне цыркулюе на самым версе. То бок гэта не, ведаеце, гэта не тое, што Салав'ёв там недзе ў сябе в шоу заявіў. Гэта тое, што людзі разглядаюць на поўным сур'ёзе. То бок, калі мы прааналізуем
іхныя наратывы, тое, што яны абмяркоўваюць в сваім коле, а таксама тое, што яны экстрапалююць на ніжэйшыя там прыступкі сваёй ідэалагічнай вертыкалі, мы пабачым, што яны на поўным сур'ёзе рыхтуюцца да вайны супраць Европы. Яны называюць гэта, што в Европе, як і ва Ўкраіне, патрэбна правесці дэнацыфікацыю. Паводле іх в Европе кіруюць нашчадкі нацыстаў, якіх патрэбна зноў перамагчы, як і падчас другой сусветнай вайны. То бок гэта зараз тое, на чым яны базуюць сваю ідэалогію і свой падыход да міжнародных стасункаў у свеце. То бок гэта, гэта абсалютна не жарты. І таму перспектывы таго, што расейцы будуць атакаваць краіны Балтыі, гэта, скажем так, ужо зараз выглядае як бліжэйшая перспектыва. Таму што яны бачаць гэта як сваю законную мэту. Я нават больш скажу. В іхным разуменні яны зараз будуюць прававую базу для таго, каб гэтыя атакі на краіны Балтыі праводзіць. Напрыклад, яны зараз будуць, таксама анансавалі, в расійскі МЗС анансаваў, што яны в рамках Арганізацыі Аб'яднаных Нацый будуць все часцей падымаць пытанне аб абароны правоў рускамоўнага насельніцтва в іншых краінах, што гэта, маўляў, русафобія. Зараз, пры тым, што, прашу заўважыць, яны русафобію параўноўваюць з Халакостам. На секундачку. То бок у іх таксама в іхнай ідэалагічнай парадыгме яны паралельна ставяць гэтыя рэчы, побач ставяць гэтыя рэчы. Халакост і русафобію. Можаце сабе ўявіць гэты ўзровень цынізма. І яны кажуць аб тым, што абарона правоў рускамоўнага насельніцтва і з'яўляецца адным са стратэгічных інтарэсаў Расійскай Федэрацыі, і парушэнне правоў гэтых людзей будзе разглядацца як магчымасць для Расійскай Федэрацыі выкарыстоўваць розныя сродкі для паляпшэння становішча гэтых рускамоўных і, так бы мовіць, перашкоды атакі на іх права. Вось так. То бок, гэта па сутнасці, прамым тэкстам яны заяўляюць аб тым, што яны разглядаюць напад на краіны Балтыі абсалютна рэальным, і вось яны ўжо такія абгрунтаванні да яго падводзяць. То бок абарона правоў рускіх і гэтак далей будзе асноўнай прычынай для падобнага ўварвання. Ва ўсялякім выпадку такім чынам яны гэта анансуюць. Прытым анансуюць самі. Да, 19 марта внесен такой законопроект в Госдуму на подписание. Тоже хотела с вами обсудить. И говорится, что будут защищать, так сказать, россиян за рубежом, если они арестованы иностранными судами или международными структурами, которые Москва не признает. Но мне интересно, каким образом, как на практике это будет выглядеть защита россиян? Введение сразу в войск или каким-то другим образом? Я не могу себе представить. Может, вам как-то понятнее вы изучали эту тему? Па-першае, мы бачым, як Расія актывізуе сваю агентурную дзейнасць на тэрыторыі краінаў Европы. Мы бачым, колькі разнастайных Пуцін-ферштеераў і всялякіх падобных персанажаў знаходзіцца нават в Літве. Зараз там таксама судовы працэс над падобнымі персанажамі ідзе. І яны сябе адчуваюць цалкам вальготна. Яны сядзяць там в судзе, усміхаюцца, цырк судовыя паседжанні ператвараюць. Бо такое адчуванне, што яны ўверавалі в то, што ім нічога за іхную дзейнасць не будзе. І, максімум дадуць ім нейкі штраф, які іх расійскія спонсары аплоцяць. То бок, вось наўпростае выкарыстанне дэмакратыі для падрыву дэмакратыі. Гэта тое, што расейцы робяць і працягнуць рабіць пры дапамозе сваёй агентуры, якой яны назапасілі даволі вялікую колькасць. І працягваюць павялічваць яе колькасць в краінах Европы. Таму што, зноў жа, рэкрутынгавая база ў іх там даволі неблагая. Плюс мы бачым як гібрыдныя аперацыі, тыя ж самыя правакацыі пры выкарыстанні тэлеграма таго ж самага. Слухайце, тут просто цэлы агромны арсенал таго, што яны выкарыстоўваюць. І мы бачым тыя ж самыя правакацыі, напрыклад, супраць беларускай дыаспары в Літве. Гэта ж таксама з такога кшталту аперацый. Таму яны будуць задзейнічаць вось гэтыя сродкі.
яны таксама будуць задзейнічаць інфармацыйныя кампаніі, і мы бачым, напрыклад, як Польшчы той же самай вядуцца такія кампаніі, колькі разнастайных бот-аккаунтаў накіравана на заспамліванне сацыяльных сетак менавіта гэтымі хлуслівымі радыкальнымі наратывамі, звязанымі з Расійскай Федэрацыяй, дзеля палярызацыі грамадства і недапушчэння нармальнай дыскусіі палітычнай, дзеля таго, каб любая палітычная дыскусія ператваралася в цырк, в асабістыя абразы і гэтак далей. Гэта тое, што яны робяць. Ну, зноў жа, в Літве падобна тая самая тактыка будзе выкарыстоўвацца, калі ўжо не выкарыстоўваецца. Просто што як бы літоўскае інфармацыйнае поле не надта манітору, таму тут вам дакладна не скажу. Але тое, што я назіраю ў Польшчы, напрыклад, ну, дае вельмі добрыя падставы для роздуму, так бы мовіць. Таму што тут прыкладаў таго, як расейцы выкарыстоўваюць гэтыя свае прыёмчыкі для палярызацыі грамадства, ну, вельмі добра назіраюцца. І бачна, што яны такую тактыку будуць весці і далей. І в англамоўным, зноў жа, в англамоўным сегменце таксама такім жа чынам яны дзейнічаюць. То бок дэфрагментацыя палітычнага жыцця, то бок дэзінтэграцыя ўвогуле грамадстваў, гэта тое, на што расейцы будуць працаваць дзеля таго, каб падчас пачатку нейкай наўпроставай ваеннай агрэсіі краіны Европы не былі ў стане хутка адказаць. Яны думаюць, што калі яны пачнуць наўпроставае мілітарнае ўварванне, в НАТО, в Европе просто не будзе каму і не будзе як прымаць хуткія рашэнні. А пакуль хтосьці там прыме нейкае рашэнне, то яны ўжо сваіх нейкіх мэтаў даб'юцца. Ну, у іх жа логіка якая? Мы там увяжемся ў бой, а пасля паглядзім. То бок, ну, а пасля там ужо будзем тактычна разруліваць. І гэта в іхную логіку выдатна ўпісваецца. Вось тут некалькі... Яны спачатку будуць задзейнічаць гібрыдныя сродкі, ну, а пасля ўжо, калі пабачаць, што гэтыя сродкі працуюць добра, яны будуць пераходзіць непасрэдна да мілітарных аперацый. Ну вот все, что вы перечислили, скорее идет не на защиту россиян, а наоборот на то способствует тому, что и россиян, и белорусов хотят из разных стран Евросоюза как можно меньше видеть, хотят отсюда нас выгнать, как и среди литовского населения настроения уже такие распространяются, так и среди польского населения. Ну вот, возвращаясь к НАТО, в последние годы активно Альянс усиливает свое присутствие в странах Балтии. Насколько серьезно изменилась военная инфраструктура региона после начала войны в Украине? Слухайте, мы бачым то, што інфраструктура змяняецца, інфраструктура паляпшаецца, што все ж таки задумваюцца пра магчымасць вядзення паўнамаштабнай вайны Расійскай Федэрацыі на тэрыторыі Европы ўжо заходняй, да, супраць цэнтральнай і заходняй Европы. І адпаведна, все ж таки паступова все гэтыя рэчы будуюцца. Но але зноў жа, мы маем справу з дэмакратычнымі краінамі, в якіх любыя такія рэчы, якія патрабуюць вялізных выдаткаў, а гэта вялізныя выдаткі з бюджэта, гэта ўсё мусіць быць узгоднена, мусяць розныя палітычныя сілы на гэта пагадзіцца і гэтак далей. І грамадства мусіць быць да гэтага падрыхтавана, і, канешне ж, грамадства на гэта мусіць даць сваю згоду. Расейцы гэтым выдатна карыстаюцца, і таму пастаянна спрабуюць гэтае грамадства дэзінтэграваць. Вечна закідваецца гэты тэзіс, то бок, ну, гэта вот адзін з галоўных увогуле наратываў расійскай прапаганды в Европе, што, маўляў, глядзіце, у нас тут, маўляў, вялікія сацыяльныя праблемы, а мы выдаткоўваем грошы на военные патрэбы. Як гэта так? Што гэта такое? Вось тут нібыта нашы ўрады рыхтуюцца да вайны з Расіяй, хаця Расія такая мірная і ўвогуле нікога не атакуе. Вось гэты цынізм рэальна прасоўваецца на тэрыторыі краінаў заходняй Европы ў першую чаргу, ну і прытым там хапае карысных ідыётаў, якія на самой справе вось, ну, самі там знаходзячыся гэты тэзіс падтрымліваюць. Мне цяжка сцвярджаць, знаходзяцца гэтыя персанажы на ўтрыманні расійскіх спецслужбаў ці не знаходзяцца, ну, але сам факт, што яны ёсць. Яны на палітычным ландшафце прысутнічаюць і свае наратывы прасоўваюць. Таму, ну, на карысць Расіі гэта працуе. І, адпаведна, калі эканамічная сітуацыя ў краінах заходняй Европы будзе пагаршацца, то відавочна, што аўдыторыя для такога кшталту месседжаў можа пашырацца. Ну, зноў жа, таму што, ну, расейцы
даволі эфектыўна ведуць прапаганду і в розных, ну, яны на гэта грошай не шкадуюць. То бок в розных з розных крыніцаў яна даносіцца. Вось такім чынам. То бок тут варта зразумець, што яны плануюць працягваць гэтыя дзеянні, яны, расейцы, сур'ёзна настроены на гэты канфлікт, і ну, калі яны самі дэкларуюць, што яны бачаць гэта як вайну, калі яны самі дэкларуюць, што яны бачаць гэта як пераможную вайну для Расіі, то ну, мне здаецца, ужо ўсім варта задумацца, якія захады трэба прымаць. І тут, калі вяртаючыся да вашага пытання з беларусамі і расейцамі, да, вот да рэмаркі аб тым, як да іх ставяцца ў краінах Европы, то тут ведаеце, што парадаксальным чынам чамусьці в першую чаргу розныя такога кшталту там абмежавальныя захады датычаць менавіта ну, вот, людзей, которые ніякага дачынення да расійскай агентурнай працы не маюць. А вось тыя людзі, якія дачыненне да расійскай агентурнай працы маюць, чамусьці працягваюць сябе вельмі добра адчуваць. Ну, шмат в якіх выпадках. І расейцы таксама добра разумеюць, каго ім трэба рэкрутаваць, як ім трэба гэта рабіць. Давайте не забываць, што абсалютная большасць тых людзей, которые прымалі ўдзел в расійскіх дыверсіях на тэрыторыі Польшчы, маюць украінскія пашпарты. Ну гэта ж таксама, ну, гэта ні для каго не сакрэт. І расейцы гэтым карыстаюцца. Расейцы выдатна разумеюць, дзе яны маюць базу для рэкрутмага. Таму тут просто, ведаеце, гэта справа таго, каб спецслужбы рабілі сваю працу, першую чаргу. І гэта таксама поле для таго, каб і бюрократычны апарат не займаўся, ну, вот, в краінах Европы, не займаўся імітацыяй бурнай дзейнасці. Таму што ад таго, што беларусы ці расейцы там не змогуць, ну, шараговыя, не смогуць дзесьці рахункі пааткрываць, ад гэтага збольшага нічого не памяняецца. Тут просто трэба маніторыць, каб гэтыя рахункі не адкрываліся в інтарэсах тых людзей, якія займаюцца абыходам санкцыяў, напрыклад. І вось гэта ўжо іншае пытанне. А такіх людзей, которые могуць дапамагаць лукашыстам і расейцам абыходзіць санкцыі, хапае сярод грамадзянаў краінаў еўрапейскага звязу. Таму, ведаеце, тут гэта справа комплексная. То бок я б тут казаў аб тым, што падрыхтоўкай да гэтага супрацьдзеяння Расіі і ўвогуле, скажем так, абаронай ад расійскіх уплываў мусяць займацца ўсе. Тут трэба не толькі ваенная падрыхтоўка, не толькі ваенны апарат трэба рыхтаваць, але і бюрократычны апарат мусіць быць падрыхтаваны, грамадства мусіць быць падрыхтаваны ў першую чаргу. У нас тут вопрос в чате эфира. Что можно казаць про мегаплан пераўзбраення, на які Еўропа планавала выдаткаваць рэкордныя сумы? Глядзіце, тут зноў жа адразу шэраг аспектаў. Па-першае, як мы бачым, зараз гэты план не ўсе падтрымліваюць. На вялікі жаль, в некаторых краінах гэты план таксама становіцца часткай палітычнай, унутрапалітычнай гульні. Для мяне, конечно, як для дзяржаўніка, калі пытанне бяспекі становіцца пытаннем унутрапалітычных разлікаў, гэта заўжды ў мяне выклікае вялікую, скажем так, вялікі смутак. То бок мне з-за гэтага вельмі сумна. Ну, але што мы можам з гэтым зрабіць? Да? Тут таксама гэта хутчэй праца для нас, як для медыяў, па інфармаванні людзей аб тым, што адбываецца, да? І якую ўвагу патрэбна надаваць тым ці іншым праектам. Это ўсё, што мы можам зрабіць на дадзены момант вот, з нашага пункту гледжання. З пункту гледжання палітыкаў, ну вот таксама это тое, што я згадваў, гэта пытанне дэмакратыі, гэта пытанне таго, як палітычныя сілы паміж сабой дамаўляюцца. Канешне, калі гэты план будзе прыведзены ў дзеянне, то ён дазволіць даволі хутка ну, зноў жа, па еўрапейскіх мерках вялікую колькасць вайсковага рыштунку і ўзбраення набыць, што, ў прынцыпе, было б неблага. Але тут таксама ёсць некалькі іншых рэчаў. Іншыя рэчы заключаюцца ў тым, што ну, ты не можаш просто так хутка купіць узбраенне, табе патрэбна для яго вышкаліць людзей, табе патрэбна сфармаваць падраздзяленні і гэтак далей. То бок гэта таксама займае час, гэта таксама матэрыяльныя рэсурсы і гэтак далей. Яшчэ адна рэч. Тут мы таксама кажам аб калі кажам аб людзях, то тут пытанне заангажаванасці. Ці сапраўды
і грамадствы гатовыя ангажавацца в абарону краіны. А гэта якраз той фактор, над якім Расія працуе вельмі добра і вельмі вялікую увагу на гэта прыкладае, то бок для таго, каб заходнія грамадствы не хацелі абараняць свае краіны, на тое, каб еўрапейцы хацелі проста падымаць лапкі ўгору і здавацца на міласць расейцам. Зноў жа, гэта якраз таки на гэта расійская махіна прапаганды працуе таксама вельмі моцна. Што яшчэ? Вось таксама ў дачыненні да гэтага плану. Тут я б сказаў вось якую яшчэ важную рэч. Варта разумець, што любыя выдаткі на вайсковы рыштунак, на ўзбраенне мусяць пачынацца не толькі з саміх закупак, а яны мусяць пачынацца яшчэ і з лагістыкі, з арганізацыі таго, як пасля гэта будзе выкарыстоўвацца. То бок мусіць быць грунтоўны план, якім чынам тое ці іншае ўзбраенне будзе інтэгравана в тыя ці іншыя ўзброеныя сілы, для чаго яна будзе выкарыстоўвацца. І таксама вялікая частка увогуле сродкаў, якія выдаткоўваюцца на абарону, гэта сродкі на R&D, Research and Development. То бок гэта навуковая праца. Таму што шмат якія рэчы палягаюць менавіта там. І як мы зараз бачым, які штуршок ужо тэхналогіям дала вайна Расіі супраць Украіны. Як змяніліся тэхналогіі беспілотныя, мы самі гэта назіраем. Вось гэта адзін з яскравых прыкладаў таго, як вайна стымулюе навуковыя распрацоўкі. І таму такія выдаткі, прытым выдаткі в даволі, скажем так, у шэрагу краінаў маглі б таксама планавацца такім чынам, што гэта было б, зноў жа, планаваць нейкія супольныя праекты па распрацоўцы новых відаў узбраення, якія пазней, відавочна, было б лягчэй прымяняць і прымаць, дакладней кажучы, прабачце, і ўводзіць на тэрыторыі ўсіх краінаў Еўропы. Таму што яшчэ адной рэчу, важнай рэчу в вайсковых узбраеннях з'яўляецца тое, наколькі яны ўзаемазамяняльныя і ўзаемадапаўняльныя. Вось так гэта акрэслім. Таму што калі ў цябе вялікі заапарк, напрыклад, розных танкаў і гэтак далей, з гэтым вельмі складана апераваць. І таму тут ва ўсіх гэтых планах важна тое, якім чынам гэта ўсё будзе сінхранізавана. І ці будзе яно сінхранізавана. Вось аб чым гаворка. То бок, калі коротка падсумаваць, то, канешне, гэты план быў бы вельмі і вельмі карысны, калі б яго адразу зараз прынялі, на маё меркаванне. Але мы бачым, што пакуль ёсць пэўныя ў гэтым перашкоды, і не ўсе дзяржавы згаджаюцца вось так адразу пад гэтым падпісацца. На такой пессимистичной ноте придется с вами расстаться, Дмитрий. Как всегда, спасибо за ваш глубокий анализ. Дмитрий Мицкевич, военный аналитик и журналист Белсата, был у нас на связи. Всего доброго, до свидания. Друзья, а если вам понравился этот эфир, поддержите его лайком или комментарием. Напоминаю, что мы есть также на Патреоне, где можно поддержать нас, просто отсканировав QR-код на экране. Это помогает существовать нашему каналу и делать лучший контент для вас. А в 9 вечера не пропустите новый выпуск новостей регионов. Я же с вами прощаюсь. Всех с наступающим праздником Дня воли и живи Беларусь!